У віцебскай арт-прасторы ВЗЭП падчас дзён славянскага базару з'явілася інсталяцыя Алеся Пушкіна «Вокны Беларускай Народнай Рэспублікі», прысвечаная стагоддзю БНР. 12 вокнаў БНР дазваляюць зазірнуць у гісторыю крыху глыбей. Асаблівай увагі заслугоўвае мастацкае афармленне ідэй. Гэта старыя ліштвы. Нашы сяляне выкідаюць ужо цудоўныя помнікі народнага рамяства і дэкора. Гэта ліштвы драўляныя разныя. І ўстаўляюць шкло в пакеты. Я іх збіраю, і гэтыя ліштвы напаўняю іншым жыццём. Там этапы Беларускай Народнай Рэспублікі. З таго моманту, як я ўпершыню пачаў іх святкаваць 25 сакавіка 1989 года. Алесь Пушкін стала жыве ў вёсцы Бобр, але вялікая частка ягонага жыцця цесна звязаная з Віцебскам. Там праходзілі першыя выставы, там мастак сталеў. Над праектам «Вокны Беларускай Народнай Рэспублікі» Пушкін працаваў з 2009 году. Віцебску у вокнах прысвечаная асобная праца. Святочны горад пачатку 90-х, бо менавіта гэты перыяд моцна паўплываў на светапогляд мастака. Тады ж Алесь Пушкін творча супрацоўнічаў і з рэжысёрам Антонам Гришкевичем. Аўтарам ідэі з'яўлення інсталяцыі цяпер у галереі. Мало кто знает про его эту сторону, но мне кажется, театр белорусский очень много теряет, не учитывая Пушкина как сценографа, как театрального человека, потому что, как мне кажется, он сам немножко человек-театр. Апошняе вакно ад Пушкіна мае сімвалічны сэнс. Праца прысвечаная безвізаваму уезду ў Беларусь на 5 дзён для замежнікаў. Алесь кажа, што гэта паспрыяла частым прыездам да яго сяброў з-за мяжы. Куды размораным ліпеньскім нядзельным вечарам прыйшлі жанчыны, якія праходзяць або прайшлі вайну на Донбасе. Яны сабраліся ў постплей-тэатры, дзе голасам актораў прагучаць іхныя ўласныя гісторыі. Наталя, вайсковец з пазыўным «Зялёны яблык», адваявала на ўсходзе 2 гады. З фронту прывезла знакавыя татуїровки. Це мені зробив сепаратист. Ми його зловили і привчали любити нашу рідну батьківщину. І великую потребу вигаварити свій тяжар. Ми, жінки, насправді морально Ми, жанчини, насамрэч нашмат мацнейшыя за мужчынаў. Наш вялікі плюс – мы не упадаем у алкатрэшы. Мы ўсё носім у сярэдзіне, але і ў нас надыходзіць край. І гэта наш край, мастацкі, суперскі край. 9 удзельніцаў вайны, вайскоўцаў, валанцёрак, журналістак свае гісторыі даверылі акторкам тэатру «Постплей». Ні пошук загінулых, ні кантузій, ні канфлікты ў войску, ні пастаяннае пачуццё страху. Не забралі ў гераіняў іхняй жаноцкасці, іранічнасці, жаданне пачувацца шчаслівымі. Там кожна історія, вона вартує окремого фільму, вистави. Там кожная гісторыя вартая асобнага фільму, спектаклю. Гэта неймаверныя дзяўчаты, такая рэальнасць, у якую складана сябе неяк уставіць. У п'есе няма прыдуманых словаў, а таму спектакль можна ўспрымаць як дакумент. Ад поўнага гумару апісання вяселля ў акопах да парадаў пра тое, як падаваць інфармацыю пра гібель салдатаў іхным маткам. В этом проекте есть инсталляции, есть увертюра, которую мы написали, но только здесь играют не на инструментах, это увертюра для 9 дыханий, то есть, дышат по партитуре. Тэатр «Постплей» называе сябе першым крытычным тэатрам Украіны. Тут уздымаюцца нязручныя пытанні ды непапулярныя тэмы. Адэля Дубавец, Белсат. Да першай зімоўкі нагуляюцца і кінуць, казалі пра іх вакол. Але яны не толькі не кінулі, але і сталі месцам прыцягнення для іншых. Арт-пікнік «Межань», штогадовы оўпэн-эйр у моладзевай вёсцы «Чырвоны кастрычнік» у Рычыцкім раёне зладзілі актывісты, якія пераехалі ў вёску колькі год таму, а цяпер вабяць туды гасцей. Людям в городе необходима отдушина, им нужно вырываться с этой матрицы, с этого бытового какого-то такого зацикленного ритма жизни и отпускать все проблемы городские. Здесь они прекрасно это делают. Відавочна, ідэі людям даспадобы. Гости приезжают нават з Менску и, приехавши раз, робятся сталыми наведниками и сябрами. Мы сюда приехали, как-то очень так хорошо влились, нам все подсказывают, помогают. Вот даже, как я говорю, нас вытаскивали из неприятностей, помогают обратно вернуться, вкусно кормят.
ну и развлекают нас и наших детей. Что еще нужно? Сёлета арт-пікнік Межань прапаноўваў павучыцца старажытным рамёствам, памаляваць у пленэры пад апекай прафесійных мастакоў, паўдзельнічаць у ток-шоу ад кампаніі «Будзьма беларусамі» і ў майстар-класе народнага побытавага танцу. Музычнай аздобай фэсту сталі гурты «Енот-хам», «Дзівасіл», «Горшы сябра» ды «Джаз ды граунд» з Мазыра, Гомля і Менску. Разнастайныя фестывалі, экскурсіі, знаёмствы з традыцыйнай культурай ды экскурсы ў сельскі і экалагічны лад жыцця жыхары вёскі Чырвоны Кастрычнік ладзяць круглы год. Ольга Гардзейчык, навіны культуры.